Христос воскрес! Сегодня мы збираемся тут у касцёле, каб святкаваць одно з самых галоўных і важных хрысціянскіх святаў. Это спасланне Духа Святога. Езус Христос казаў сваім вучням, што пасля таго, як Ён памрэ і ўваскрэснець, Ён увойдзець у неба. Але Яго спадкаемцы не застануцца адны. Хутка прыйдзе Дух Святы, які будзе ім дапамагаць. І будьце перакананыя, што сёння гэты Дух Святы будзе тут паміж намі. Трэба толькі адкрыць свае сэрцы, упусціць яго, і Ён будзе нам дапамагаць. Гэты дзень сімвалізуе паўнату Святой Троіцы, і Дух Святы будзе дзейнічаць у нашым жыцці. Ён будзе дапамагаць нам бачыць нашы грахі і паказваць нам дарогу, па якой трэба нам крочыць, калі нам будзе далягаць спакуса якаясьці, будзе дапамагаць нам маліцца, даваць нам мудрасць, будзе паказваць нам праўду гэтага свету. І я хачу пажадаць, каб на гэтай святой імшы мы атрымалі гэтага Духа Святога і гэтую моц, сапраўдную моц Божую ў дзеянне.
ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Дорогие браты и сестры, в гэты тихий субботний вечер збираемся разом, подобно як калісьці, такі ж самы вечар збіраліся разам апосталы, разам з Марыяй, маці Езуса, і чакалі абяцанага дару з неба. Гэты дар самы вялікі, які толькі можна атрымаць у сваім жыцці, дар, які куплены, набыты для нас самай вялікай цаною, кроўю, смерцю Езуса Христа, Сына Божага, сёння становіцца нашым удзелам. І што мы можам быць пэўныя, это ад таго, што Бог гэты дар хоча ўдзяліць кожнаму з нас. За што мы павінны змагацца, гэта за тое, каб неяк настроіць унутрана нашыя сэрцы так, каб прыняць гэты дар. Самі бывае, прымаць падарункі цяжэй, чым іх дарыць. Таму запрашаю вас, дарагія браты і сёстры, прыняць у дар сённяшнюю літургію. Сёння мы пачуем вельмі многа чытанняў Святога Пісання. Мы ведаем, што ў іх жыве Дух Святы. Это таксама дар для нас, каб мы прымалі гэтыя чытанні, слухалі гэтае слова ўсім сэрцам. Сёння мы прымем у дар, канешне ж, цела і кроў Езуса Христа, усю Божую прысутнасць, якая прагне пранікнуць нас. Таму з вялікай радасцю ў сэрцы распачынаем гэтую літургію, якую цэлебрую, просячы Божага бласлаўлення, апекі Маці Божай для Вікторыі з нагоды дня нараджэння. Давайте на самом пачатку гэтай святой мшы перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Пане Божа, володару небесный, Божа Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Божа, баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи свету, змілуйся над нами, які бяреш на себе грахи свету, прийми моленье нашее, які сядиш праворучайца, змілуйся над нами.
Помолимся. Усемагутны вечны Божа, по Твоей волі на працягу 50 дзён адзначалася велікодная таямніца. Просім Цябе моцаю Духа Святога з'яднай падзеленыя народы, каб Твоё імя разам вызнавалі людзі розных моваў. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Зараз мы з вами пачуем урывак з кнігі «Быцця», добра вядомы ўсім пра Вавілонскую башню. Адзін народ, адна мова. Згаварыліся пабудаваць сабе горад і сабе башню, аж да неба. Каб паказаць сваю магутнасць сабе, людзям, каб праславіць сваё імя. І мы ведаем, што сталася. Бог зруйнаваў гэту башню, рассеяў народ і змяшаў мовы. У 1882 годзе у Іспаніі пачалося будаўніцтва храма. Гэты храм будуецца ўжо амаль 150 гадоў. Гэты храм будуюць людзі з розных краін з усяго міру. Будуюць розных нацыянальнасцей, розных моваў. Людзі з'яднаныя адной ідэяй праславіць Бога. Кожны сантиметр этого храма прославляе Господа. Яго самая высокая башня, адна з 20, была пабудавана, закончена будаўніцтва ў лютым гэтага года. Башня Ісуса Христа. Яе вышыня 172,5 метры, аж да аблокаў. Гэты храм перацярпеў шмат цяжкасцей, таму што ён будуецца толькі на грошы людзей, без удзелу касцёла, без удзелу государства, толькі за грошы людзей, якія хочуць дзякаваць, любяць і праслаўляюць Господа. І шмат разоў не хватало грошай на будаўніцтва этого храма. Былі войны, была пандемія. 2 разы гэты храм падпальвалі. І 1 раз яго хацелі ўзарваць. Але калі гэта справа Господа, калі гэта справа Духа Святога, то нічога не атрымалася. Гэты храм будуецца і праслаўляе Господа. Гэта храм, искупительны храм святога сямейства ў Барселоне. І яго яшчэ называюць Бібліяй воплощенной архітэктуры. І называюць арганам для анёлаў, таму што там усё праслаўляе Бога. Браты і сёстры, мы з вами ў сваім жыцці таксама будуем храмы. Маленькія, большыя, башні, кар'еру, сям'ю. Шмат башняў, таксама нематэрыяльны храм сваёй душы. Ці запрашаем мы Господа, Духа Святога ў гэта будаўніцтва, і чуё імя мы праслаўляем. Чытанне кнігі «Быцця». На ўсёй зямлі была адна мова і аднолькавыя словы. Рушыўшы з усходу, людзі знайшлі ў зямлі Сінаар раўніну і пасяліліся там. І сказалі адзін аднаму: «Давайце наробім цэглы і абпалім агнём». І стала ў іх цэгла замест камянёў, а земляная смала замест вапны. І сказалі яны: «Давайце збудуем сабе горад і вежу
вяршыня якой узнясецца да нябёсаў, і зробім сабе знак, каб не рассеяцца па паверхні ўсёй зямлі. І сышоў пан, паглядзеў горад і вежу, што будавалі сыны чалавечыя. І сказаў пан: вось адзін народ і адна ва ўсіх мова, і вось што пачалі рабіць, і не адступяцца яны ад таго, што задумалі ўчыніць. Сыдзем жа і змяшаем там мову іхнюю так, каб адзін не разумеў мовы другога. І рассеяў іх пан адтуль па паверхні ўсёй зямлі. І яны перасталі будаваць горад. Таму дадзена яму імя Бабілён, бо там змяшаў пан мову ўсёй зямлі, і адтуль рассеяў іх пан па паверхні ўсёй зямлі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Боже мой, Тебе шукаю, и прагнет Тебе моя душа. Мое тело по Тебе тужит, я земля, что прагнет воды. Так в святыне я вглядаюсь в Тебе, как уважить Твою силу и славу.
Мы таксама любімыя і выбраныя Панам Богам, як габрэйскі народ. Ён нам дае ўсё, што нам патрэбна. Робіць нас лепшымі, чым можам мы сабе ўявіць. Мы яго ўласнасць, але самі мы не здольны ісці да яго. Ён сам вядзе нас да сябе. Ад нас патрабуецца паслухмянасць. Таму варта зараз у глыбіні свайго сэрца паразважаць, ці слухаем мы Пана Бога, а яшчэ больш, ці выконваем Яго слова у штодзённым жыцці. Чытанне кнігі Зыходу. Маісей узышоў да Бога і паклікаў яго пан з гары, кажучы: «Так скажаш дому Якуба і абвесціш сынам Ізраіля. Вы самі бачылі, што я зрабіў і егіпцянам, і як насіў вас на арыльных крылах і прывёў вас да сябе. Цяпер, калі будзеце слухацца голасу майго і захоўваць запавет мой, то станеце маёй уласнасцю сярод усіх народаў, бо мая уся зямля. І вы будзеце для мяне валадарствам святароў і народам святым. Вось словы, якія ты скажаш сынам Ізраіля». Прыйшоў Маісей і, склікаўшы старэйшынаў народу, выклаў ім усе гэтыя словы, што даручыў яму пан. І ўсе людзі адказалі разам: «Усё, што пан сказаў, зробім». На трэці дзень, як занялася раніца, пачаліся грымоты і маланкі. І з'явілася воблака над гарою, і пачуўся моцны гук трубы, і затрымцеў увесь народ, які быў у лагеры. І вывеў Маісей людзей з лагера насустрач Богу, і сталі каля падножжа гары. А гара Сінай уся дымілася ад таго, што пан сышоў на яе ў агні, і падымаўся дым з яе, як з печы. І ўся гара моцна трэслася, і гук трубы рабіўся ўсё больш моцным. Маісей гаварыў, і Бог адказваў яму сярод грымотаў. І сышоў пан на гару Сінай, на вяршыні гары, і паклікаў пан Маісея на вяршыні гары. Гэта Слова Божае. Усім своїм серцем я Тебе шукаю. Усім своїм серцем я Тебе шукаю. Заховай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану, Ты мой Пан. Пан частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Усім сваім серцем я Тебе шукаю. Благословлю Пана, які дає мне пораду, бо й ночу вучить мяне маёго серца. Пана я маю заўсёды перад вачыма. Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся.
усім своїм серцем. Я Тебе шукаю. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моей угодкваний, и не дашь ни святому Твоему убачить тление. Усім своїм серцем я Тебе шукаю. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Усім своїм серцем я Тебе шукаю. У Бібліі вельмі шмат параўнанняў, такіх трапных, незвычайных, якія дапамагаюць нам зразумець нейкую з'яву, стан чалавека. І зараз мы пачуем чытанне з кнігі пророка Езахіэля, дзе гаворыцца пра сухія косці. Я думаю, што кожны з нас калісьці перажываў такі стан, калі адчуваў сябе менавіта такімі сухімі касцямі. Калі было вельмі цяжка, калі здавалася, што ты мёртвы ўнутры. І, можа, гэта быў кароткі момант, а можа, працяглы. Але тут будзе больш гаворка пра тое, што пра нашу грэшнасць і нямогласць. Калі мы адчуваем, што, калі мы бачым, што хочам рабіць добро, а ў нас не атрымліваецца. Хочам любіць людзей побач, не атрымліваецца. І толькі Бог можа прыйсці і ўдыхнуць у гэтыя косці нашы сухія свой дух. І толькі ён можа зрабіць, каб нават з нас пацяклі ракі вады жывой. І не толькі дзеля нас, але праз нас да іншых. І гэта ўжо зусім іншае жыццё. Читание книги пророка Езахиэля. У тыя дні была на мне рука Пана, і Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны поўнай касцей і абвёў мяне вакол іх. Вельмі шмат іх ляжала на абшары даліны, і былі яны вельмі сухія. І сказаў мне: «Сыне чалавечы, ці ажывуць косці гэтыя?» Я сказаў: «Ты ведаеш, Пане Божа». І сказаў мне: «Прароч над касцямі гэтымі і скажы ім: косці сухія, слухайце слова Пана. Так кажа Пан Бог касцям гэтым: вось я пашлю вам духа і ажывяце, і дам вам жылы і учыню, што вырасце на вас цела і абцягну вас скураю, і пашлю вам духа і ажывяце, і даведаецеся, што я Пан. Я абвясціў прароцтва, як было наказана мне, і калі я прарочыў, узняўся шум і трэск, і пачалі збліжацца косці, костка да сваёй косткі. І бачыў я, вось з'явіліся жылы на іх, і цела вырасла, і скура пакрыла іх зверху, але духа не было ў іх. Тады сказаў ён мне: «Прароч да духа, прароч, сыне чалавечы, і скажы духу: так кажа Пан Бог, ад 4 вятроў прыйдзі дух, і дыхні на гэтых забітых, каб ажылі яны». І прарочыў я, як ён загадаў мне, і ўвайшоў у іх дух, і яны ажылі і сталі на свае ногі, вельмі вялізнае войска. І сказаў ён мне: «Сыне чалавечы,
Косці гэтыя – гэта ўвесь дом Ізраіля. Вось яны кажуць: высахлі косці нашыя, і загінула наша надзея, нам пагібель. Таму прароч і скажы ім: так кажа пан Бог, вось я адкрыў магілы вашыя і выведу вас, народ мой, з магілаў вашых і прывяду вас у зямлю Ізраіля. І даведаецеся, што я, пан ваш, калі адкрыю магілы вашыя і выведу вас, народзе мой, з магілаў вашых, і ўдыхну у вас дух мой, і ўчыню, што будзеце жыць і спачываць на зямлі вашай, і даведаецеся, што я, пан, сказаў і зрабіў гэта, кажа пан. Гэта Слова Божае. З твоей святыні пливе вода життя. З твоей святыні пливе вода життя. Щасливий чоловік, який не ходить заради безбожних, і не узыходить на шлях грешных, і між насмешников не засядає, але у законі Пана його насолода, над їм розважає удень і уночі. З твоей святыні пливе вода життя. Ён будзе, як дрэва, пасаджане каля воднага потоку, якое плод прыносіць у свой час, і лісце яго не вяне, а ўсё, што ён чыніць, яму удаецца. З твоей святыні пливе вода життя. Не такі лёс безбожных, яны як мякіна, што ветер разносіць, бо ведае Пан шлях справядлівых, а дорога безбожных загіне. З твоей святыні пливе вода життя. Кожны з нас строіць нейкія свае планы, хоча дасягнуць нейкіх мэтаў, нейкіх мараў, і гэта ўсё цудоўна. Але вельмі часта так бывае, што гэтыя нашы планы, нашыя мары, нашыя дзеянні, яны не прыносяць радасць у нашае сэрца. Толькі ў Пану, толькі ў Духу Святым мы можам адчуць тую радасць, тую сапраўдную любоў і еднасць з Богам. Сёння Пан праз прарока Эуэля кіруе да нас такія словы, якія гавораць пра той дзень, які будзе. Ніхто не ведае, калі ён прыйдзе, які ён будзе. Пан абяцае Духа Святога, што кожны чалавек, які адкрые сваё сэрца, які захоча пачуць голас Пана, які прызаве яго імя, будзе збаўлены. Чытанне кнігі прарока Іэля. Так кажа Пан.
Спошлю духа моего на всякое тело, и будут пророчить сыны ваши, и дочки ваши, старцам вашим будут сниться сны, и юнаки ваши будут бачить объявления. Так само на слугов и слух моих у тые дни спошлю духа моего, и учиню цуды на небе и на земли, кров и огонь, и слуп и дыму. Солнце обернется у темру, а месяц у кров. Першим настанет день Пана, великий и страшный, и кожный, кто покличе ім'я Пана, збавится. Бо на Сионской горы и Иерусалиме будет збавление, як сказал Пан, и сярод ацалелых будут тыя, кого поклича Пан. Гэта Слово Божие. Приходит дух Твой, землю обновить, дождь слева спеку, да спрагненных сердцем, освяти обмыняне, песня славы хай завжди звучить. Хай приходит дух Твой, землю обновить, дождь плыве у спеку, да спрагненных сердцев, освяти обмыняне, песня славы хай завжди звучить. Слава Єсусу, який життя мне дав. Слава Богом той, хто перший полюбив мене. Єсус, тільки Єсус Спас мой. Хай приходить дух Твой, землю обновить, дождь плыве у спеку, да спрагненных сердцев, освяти обмыняне, песня славы хай завжди звучить. Хай приходит дух Твой, землю обновить, дождь плыве у спеку, да спрагненных сердцев, освяти обмыняне, песня славы хай завжди звучить. Слава Єсусу, який життя мне дав. Слава Богом той, хто перший полюбив мене. Єсус, тільки Єсус Господь мой. Браты, можа ёсць у вас такі досвед, калі у натхненні захацелі падзяліцца сваёй верай ці сярод супрацоўнікаў, ці сярод людзей, якія маюць розныя погляды, узрушаным голасам расказаць пра сваю веру, што Езус, Бог і Господ ваш, і адчулі напружанне гэтага незразумення. Калі слухачы звяртаюць такую няёмкасць вам, што гэта занадта, што гэта непрыемна, што гэта не да места, тады вам будзе блізка і зразумела гэтае чытанне, якое прагучыць з дзеяў апосталаў. Але як дзейнічае дух? Ён перамяняе. І можа сёння, тут і зараз, тое, над чым плакаў усё жыццё, або празмерна клапаціўся,
падасца нічым менш вартасным у параўнанні з тым, з той радасцю, якую мелі апосталы, з таго, што Бог у поўні выканаў свае абяцанні. Радасці з таго, што кожны, хто яго прагне, атрымае Святога Духа. Читание книги «Дзеяў апостолаў». Калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духом Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Іерусаліме і Іудеі людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся, і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гавораць не галілейцы? Як жа мы чуем кожну сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Іудеі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй. Ды прыезжыя рымляне, іудеі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Усе былі ўражаны і ўзбянтэжаныя, кажучы адзін аднаму: што гэта значыць? А іншыя з насмешкай казалі: яны напіліся маладога віна. Тады ўстаў Пётр разам з 11, узняў рукі свае і прамовіў да іх моцным голасам: мужы іудэйскія і ўсе жыхары Іерусаліма, пазнайце і выслухайце мае словы. Яны не п'яныя, як вы думаеце, бо яшчэ толькі 3 гадзіна дня, але гэта тое, што было сказана прарокам Іэлем. У апошнія дні, кажа Бог, я пролью з духа майго на кожнае цела, і будуць прарочыць сыны ваши і дочкі вашыя, а юнакі вашыя будуць бачыць візі, а старцам вашым будуць сніцца сны. На слуг маіх і на служаных маіх у тыя дні я пролью духа майго. Гэта Слово Божие. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Няхай сыйдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў велічы красу, Ты ахінуўся святлом быццам шатай. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі, у ім безліч паўзуноў, жывёлаў малых
і вялікіх. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Усе яны чакаюць, што Ты дасім ім есці ў свой час. Калі даеш ім, яны падбіраюць. Калі раскрываеш руку сваю, яны насычаюцца добром. Ты забіраеш іхні дух, і яны гінуць і вяртаюцца ў свой пыл. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Ты пасылаеш свайго духа, і паўстаюць яны. Ты аднаўляеш аблічча зямлі. Няхай слава Пана трывае навекі. Няхай Пан радуецца справам сваім. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Буду спяваць Пану ў маім жыцці. Буду граць майму Богу, пакуль жыву. Няхай будзе міла яму мая песня, і я буду радавацца ў Пану. Няхай сыдзе дух Твой і зямлю адновіць. Браты, Бог стварыў чалавека з любові і для любові, але праз непаслухмянасць першых людзей у свет прыйшла смерць. І Бог у сваёй міласэрнасці, каб ратаваць нас, даў Сына свайго, который за нас памёр на крыжы, уваскрос, узышоў ў нябёсы. І мы адкупленыя дарагой цаной. Але наступствы першароднага граху мы яшчэ маем. Мы часта шукаем любові ў розных рэчах, просім, молімся, не ведаючы аб чым. І Бог нам дае сёння Духа Святого, каб заступаўся за нас. І гэта чытанне, которое зараз будзем слухаць, оно дае надзею, што мы дзеці Божыя. І адкрыем свае сэрцы і будзем прымаць Духа Святого. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, бо мы ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутуе ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак духа, і мы ў сабе стогнем, чакаючы ўсынаўлення, выкуплення цела нашага. Бо мы ўратаваны праз надзею, а надзея, калі нехта бачыць, не ёсць надзеяй. Бо калі хто бачыць, навошта яму яшчэ спадзявацца? Але калі спадзяёмся на тое, чаго не бачым, тады чакаем цярпліва. Таксама і дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца.
але сам Дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Той жа, хто даследуе сэрцы, ведае, якая думка ў Духа, бо ён заступаецца за святых па волі Божай. Гэта Слова Божае. Божа, Дух Святый, приди, и небесного спошли, нам светла Твоего струмень, очам моих поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай. Утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, осолода стомленных, odpoczynek zmuczonych i woda dla pragnących, утешение плачущих. О, свято счастливое, сердце вглубь вникливое, Твоих верных наполняй, пестай воды дыхания, что ж вся растворения, пустота и немытье, что нечисто нас обмыть, что засохло оживи, что поранено злячи, что у нас твердое схили, скрывлено промым чини, холод сердца разогрей. Дай Твоим же верным, Божой ласки певным, всем Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытривалость верности, дай и радость вечную. Amen. Наближаемся до кульмінацыі сённяшняй урачыстасці. І зараз у Євангелії, якое пачуем, Езус звернецца да кожнага з нас, да цябе, да мяне. Прагнеш, верыш, адкрыйце сэрца вашае, каб прыняць гэты бескаштоўны дар нашага Пана. Аллилуйя, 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 Приди, Дух Святый, наполни сердца своих верных и запали в них огонь свою любови. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У апошні вялікі дзень свята Езус стаў і, заклікаючы, сказаў: «Хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, у таго, як сказана ў Пісанні, з улоння пацякуць рэкі вады жывой». Гэта сказаў ён пра духа, якога павінны былі прыняць тыя, хто паверыў у яго. Бо яшчэ не было Духа Святога, таму што Езус яшчэ не ўславіўся. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, кай ласка. Дарагія, не ведаю, як вы сёння адчуваеце гэты вечар. Я так слухаючы гэтыя ўводзіны, гэтыя сапраўды вельмі прыгожыя, глыбокія чытанні, поўныя, напоўненыя сапраўды Духам Святым, напоўненыя такімі прыгожымі абяцаннямі для нас. Адчуваю вялікае прагненне дзеля таго, каб запрасіць вас і сябе далей слухаць, паслухаць нават цішыню. Калі казаць пра музыку, ёсць там такое важнае паняцце ў музыцы. Ёсць такое важнае паняцце ў музыцы, як паўза. Без паўзы музыка, мелодыя не становіцца самой сабой. І сапраўды гляджу, што адным з самых важных такіх перашкодаў у сённяшнім у жыцці сучаснага чалавека гэта з'яўляецца адсутнасць паўзаў. Калі мы проста жывём у шуме, калі столькі ўсяго здараецца, кожны дзень. Понятно, што я, можа, мераю троху жыццём пропашча малажынскай парафіі, але думаю, што ў большасці людзей, асабліва тых, хто працуе на працы, дзе ходзіць кожны дзень, то таксама сустрэчы, словы, сітуацыі гучаць у сэрцы. І вось гэты вобраз вучняў, якія сядзяць у вячэрніку і чакаюць дару з неба, неяк асабліва моцна да мяне сёння прамаўляе. Таксама прамаўляе слова «улонне», якое мы пачулі ў Евангелі сёння. З улоння паплынуць рэкі вады жывой. І гэта таксама такое запрашэнне звярнуцца да улоння свайго. Неяк так успомніўся мне сёння, як слухаў чытанні, такі грэцкі старец Паісій Святагорец. Можа, хтосьці чуў пра яго, ён жыў, здаецца, на Афоне. Ён хіба, калі не памыляюся, можа, у галаве блытаецца, у Першай міровой вайне, сусветнай вайне, ён служыў связістам, а потым пашоў у манастыр. І ён казаў, калі пыталіся яго пра сутнасць быцця манахам, што памянялася ў яго жыцці, ён адказваў, што па сутнасці ад таго моманту, як я быў связістам, то і цяпер нічога не памянялася. Усе мастацтва жыцця палягае на тым, каб наладзіць сувязь, каб правільна настроіць волны. І таму я запрашаю вас, дарагія браты,
такое, як папа Францішак казаў, казанне добрае павінна трываць не больш за 7 хвілін, я ўжо хіба 2,5 гавару. Вот, яшчэ троху ёсць часу, каб вот так зрабіць такую паузу і паслухаць, што ёсць унутры мяне, што сёння Дух Святы гаворыць. Але будьце уважлівыя, слухаць варта так асаблівым чынам. Это не тое самае, што я вот слухаю, што мяне ў галаве гучыць, бо могуць розныя рэчы крычаць, розныя страхі, розныя нядаўнія падзеі, розныя планы, можа, яшчэ штосьці. Хутчэй за ўсё, словы Духа Святога дзесьці пад ім. Іх можна пазнаць па сваёй далікатнасці, па тым, што яны троху як маладое віно. Яны расслабляюць, яны вызваляюць, яны да чагосьці запрашаюць. Можа быць, нічога сёння ўжо не адчуваю, ўжо позна, мне вельмі цяжка, але хаця бы само жаданне паслухаць, настроіцца на хвалю Духа Святога, гэта ўжо будзе першым добрым практыкаваннем, якое сапраўды практычна дапаможа мне чуць голас Духа Святога. Бо праўда пра Духа Святога, яна пра тое, што сутнасць мая, як чалавека, яна знаходзіцца па-за межамі маёй абалонкі цялеснай. Толькі ў адносінах, якімі і ёсць вось Дух Святы, там ёсць праўда і пра мяне, і пра маё жыццё. І вось пачуць гэтага Духа, гэта азначае таксама знайсці сябе, знайсці сваё ўлонне, знайсці жыццё, прагненне і сэнс гэтага жыцця. Я ўжо 3 хвіліну прагаварыў, але 4-5 хвілінак запрашаю патрываць. І патрывайце яшчэ адна такая думка. У сугучнасці з касцёлам. Паглядзіце, можете паглядзець на ўсіх, хто вот у цішыні сядзіць, падумаць, што яны таксама нешта ў сэрцы перажываюць. І мы ўсе з'яднаныя адным. Вось гэта можа быць вельмі цікава практыкаванне. Што я сёння пачую?
Давайте цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Айца ўсімагутнага. З'яднаныя ў супольным чуванні і ажыўленыя духам Езуса Хрыста, узнясём да Бога Айца нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Пан адарыў яго сваёю ласкай у распазнанні і выконванні Божай волі. Цябе просім. Молімся за тых, хто ўжо прыняў сакрамент канфірмацыі, каб яны ахвотна слухалі Хрыста і прымалі яго ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей хворых і самотных, каб Дух Святы Суцяшыцель адарыў іх новымі сіламі і паказаў сэнс цярпення. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шчыра шукаюць Бога, каб святло ласкі асвячала іх душы і прывяло да сапраўднай веры. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Вікторыі ў дзень нараджэння. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы, захоўваючы ласку хросту і канфірмацыі, былі паслухмяныя натхненням Духа Святога. Цябе просім. У цішыні сэрцаў прадставім Богу сваю просьбу. Цябе просім. Боже, які праз Духа Святога ўліў дары любові ў сэрцы сваіх верных, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы любілі Цябе і аддана выконвалі Твою волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Усемогутный. Някай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Христу Святому. Просим Тебе, Боже, освяти гэтые дары благословлением Духа Святого, и праз их спошли Твоему костелу такую любовь, каб усяму свету нес он святло збавенной правды, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Благословена и справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнанні адзінай веры. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебе праз Езуса Христа, Сына Твоего Пана нашага, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце, разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх. І пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць. За сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам найперш з пашанай успамінаем благаславёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна,
Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі. Зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение, не чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, мы слуги Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ў небаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, Усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, пред аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на Тваю вялікую міласэрнасць, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стефанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александром, Марцеліном, Пятром, Феліцытай, Перпетуе,
Агатой, Луцией, Агнешкой, Цицилией, Анастазией и всеми святыми Твоими. Уведи, просим, и нас у их супольность, не для наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению. Праз Христа, нашага Пана, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи нашия, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Барану Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий,
Вось Езус Христус, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. У апошні вялікі дзень свята Езус устаў і паклікаў, кажучы: «Калі хто адчувае смагу, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Аллелуя».
Молимся. Пане наш Боже, нехай прийняти сакрамент нас освячає, каб у серцях наших палав огонь Духа Святого, яким Ти цудовно наповнив своїх апостолів, праз Христа Пана нашого. Парафіяльныя аб'явы, паслухайце, калі ласка, паспрабую з галавы. На гэтым тыдні, увогуле заўтра працяг урачыстасці з паслання Духа Святога, але гэта імша ўжо лічыцца удзелам ва ўрачыстасці. Прыгадаю, што заўтра падчас святой імшы о 18 гадзіне у нас адбудзецца таксама сакрамент канфірмацыі, які ўдзеліць нашым вернікам апостольскі нунцый, арцыбіскуп Ініяцыо Чефалія, вось на гэтай святой імшы. Я марыў, так думаў, што можа атрымаецца потом, пасля таго, каб ён нунцый застаўся, пікнічок зрабіць на тэрыторыі касцёла, але нейкія рэзкія справы у нунцыя паявіліся, ён пасля святой імшы будзе ўязджаць. Таму думаю, што ўжо такім святкаваннем на тэрыторыі касцёла у нас ўжо будзе 31 мая, на канец навчальнага года, вось пасля імшы на 12. На гэтым тыдні яшчэ такія аб'явы нас чакае панядзелак успамін Маці Божай, каралевы касцёла, у аўторак успамін святога Філіпа Неры, у чацвер свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара, а наступная нядзеля гэта урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы, гэта 31 мая. І у суботу, 30 мая, запрашаем моладзь, студэнтаў, усіх тых, хто здае экзамены альбо ў хуткім часе будзе, на такую малітву, гэтай інтэнцыі, на адарацыю Найсвяцейшага сакраменту, праслаўленне Бога, будзе ў суботу пасля вячэрняй святой імшы. То бок прыкладна о 19:00 моладзь, школьнікаў, студэнтаў запрашаем, і ўсіх, хто жадае таксама. А 31-го, як я ўжо сказаў, падчас святой імшы о 12 гадзіне будзем маліцца за нашых дзяцей, будзем заканчваць навучальны год, таксама за настаўнікаў. І пасля святой імшы будзе святкаванне на тэрыторыі касцёла. Усіх запрашаем пабыць гэты час разам. Перад распачаццем лета яшчэ паглядзець на сябе, якія мы яшчэ не загарэлыя. Потом, каб на пачатак навучальнага года, калі будзе святкаванне, можна было параўнаць. Вось такія справы. Ужо распачаўся запіс у пешую пілігрымку «Маладзеч» на Буцлаў. Раніцай правяраў, 58 чалавек ужо запісалася, гэта толькі пачатак. Найлепш гэта зрабіць, запоўніўшы электронную анкету на сайце парафіі, в сацыяльных сетках. Можна таксама, хто не ўмее электронна запісацца, то можна запісацца ў закрысты, ёсць адпаведныя картачкі. Вельмі сардэчна ў пілігрымку запрашаем. Яна пройдзе з 29 чэрвеня па 3 ліпеня. Вось. Так, што яшчэ там было такога? Здаецца, калі штосьці забыўся, можа не трэба казаць. Хацеў бы сказаць усім вам дзякуй за гэты прыгожы вечар, за гэтае супольнае чуванне, малітву, прызыванне Духа Святога. Хачу падзякаваць мужчынам, якія дэкарацыі усталёўвалі гэтыя на спасланне Святога Духа, асабліва нашаму Сергею, якому кожны цыркач можа пазайздросціць, як ён там наверсе гэта вешаў, проста сэрца сціскалася. Нас мужчыны вельмі смелыя. Таксама хачу падзякаваць супольнасцям катехумінальным за прыгожыя глыбокія ўводзіны да сённяшніх чытанняў, лектарам нашым, міністрантам на чале з Кастусём, хору за ўпрыгожванне сённяшняй урачыстасці. Шчыра вам дзякуй усім. Няхай за кожнае дабро ўзнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. Вельмі прашу маліцца за ўсю нашу парафію, каб гэтая ўрачыстасць Духа Святога і бежмаванне, якое ў нас адбудзецца, і асабліва, можа, за тых людзей, хто, можа, каго не будзе на гэтую урачыстасць, а хто так сапраўды ў жыцці вельмі патрабуе спазнаць моц Святога Духа. Я думаю, што і мы сваёй малітвай можам яго да іх запрасіць. Таму вельмі аб гэтай малітве прашу. На перажыванне сённяшняга вечара, заўтрашняй урачыстасці, ўсіх гэтых прыгожых дзён прыміце Божае благословенне.
Пан з вами. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословение. Бог Отец святла, які сёння спаслаў сваім апостолам абяцанага суцяшальніка і напоўніў святлом іх сэрцы, няхай благаславіць вас і надзеліць дарамі Святога Духа. Няхай агонь Святога Духа, які з'явіўся над вучнямі, ачысціць вашыя сэрцы ад грахоў і напоўніць вас святлом нябесным. Дух Святы, які паяднаў розныя народы ў вызнаванні адзінай веры, няхай умацуе вас у гэтай веры і здзейсніць вашу надзею сузіраць Бога ў небе. Благословенне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста, алелюя, алелюя. Дякуєм Пану Богу, алелюя, алелюя. Святий Арханьолі Михайле,